Добрый день, поважаныя земляки. Сегодня хочу с вами поговорить про так званыя выборы у парламент, якія адбудуцца 17 лістапада. Напэўна, многія з вас, каля вілейскага рынку, бачылі наш пікет пад чырвона-белымі сцягамі, дзе мы збіралі подпісы жыхароў горада па вылучэнню мяне кандыдатам у дэпутаты. Пазаўчора, 7 кастрычніка, быў апошні дзень, калі можна было падаць альбо подпісы, альбо дакументы па партыйнаму вылучэнню на рэгістрацыю. Я гэтага не зрабіў, я не падаваў дакументы. Чаму? Ну вось глядзіце. У горадзе Вілейка жыве Іосиф Іосифович Мацыюн, былы настаўнік, былы дэпутат, напэўна, шмат хто з вас яго ведае. І вось Іосиф Іосифович, калі фарміравалася акруговая выбарчая камісія, падаў дакументы, каб яго ў гэту камісію ўключылі. Ён мае вялікі досвед у выбарах, з 90-х гадоў быў у камісіях, 3 разы абіраўся дэпутатам Вілейскага раённага савета, шмат разоў быў даверанай асобай кандыдатаў розных узроўняў. І яму прыйшоў адказ, што яго ў камісію не ўключылі. То есть Іосиф Іосифович там не патрэбны. А гэта быў адзін незалежны чалавек з усёй камісіі. Бо усе астатнія сябры гэтай камісіі гэта людзі, которые тым ці іншым чынам залежаць ад улады. Тое самае адбываецца ў Смаргоні, калі прадстаўнікоў пазіцыі, проста незалежных людзей не ўключаюць ні ў акруговую, ні ў участковыя камісіі. Тое самае адбываецца ў Маладзечна, ды тое самае адбываецца па ўсей краіне, калі тысячы сяброў камісіі гэта людзі з праўладных нейкіх арганізацый, з праўладных партыяў, іх рэальна тысячы, а прадстаўнікоў апазіцыі, незалежных людзей уключаны толькі адзінкі. І ведаеце, много хто мне казаў: Аляксей, ну трэба ісці на выбарах до конца, трэба паўдзельнічаць, а раптам ты пераможаш. Не, у такіх умовах, калі у камісіях толькі людзі, которые падначаленыя ўладзе, перамагчы немагчыма. Я кажу, што я ніколі не сяду гуляць у карты з шулерам, таму што ў шулера ніколі немагчыма перамагчы яго, немагчыма выйграць. Тое самае і з гэтымі выбарамі. Улады не хочуць, мы бачым, іх праводзіць празрыста, дэмакратычна, сумленна. Таму што каб яны гэта хацелі, абавязкова у камісіях былі незалежныя людзі і людзі ад апазіцыі. Таму я не выстаўляў сваю кандыдатуру на гэтыя выбары і проста удзельнічаць як выбаршчык, галасаваць я таксама не пайду. Бо ў гэтым цырку, у гэтай гульне з шулерамі я удзельнічаць не маю права і не магу клікаць людзей удзельнічаць у гэтай хлусні. Таму не пайду сам і заклікаю вас таксама не хадзіць на выбары да той пары, пакуль камісіі не будуць фарміравацца, у тым ліку з прадстаўнікоў і апазіцыі, і проста незалежных людзей. Дзякуй.